Кніга лічбаў, раздзел 22. Потым сыны Ізраіля пайшлі далей і расклаліся лагерам на раўнінах Мааба, на другім баку Ярдана, насупраць Ерыхона. А Балак, сын Сефора, бачачы ўсё, што зрабіў Ізраіль амарэям, дужа напужаў маабскі народ, бо быў ён шматлікі. І паколькі баяўся Мааб сыноў Ізраіля, сказаў старэйшынам мадыянцаў: «Цяпер гэтае мноства з'есць усё вакол, як вол звычайна есць траву на полі». Тады царом Мааба быў Балак, сын Сефора. І паслаў ён пасланцоў да Балаама, сына Беора, у Петор, што над ракой у зямлі маабцаў, каб паклікаць яго і сказаць яму: «Вось выйшаў народ з Егіпта і пакрыў паверхню зямлі, пасяліўшыся супраць мяне. Дык прыйдзі і пракляні народ гэты, бо ён дужэйшы за мяне. О, каб якім чынам я здолеў перамагчы яго і выгнаў з маёй зямлі, бо ведаю, што каго ты дабраславіш, будзе дабраславёны, а каго ты праклянеш, будзе пракляты». Вось выбраліся старэйшыны маабцаў са старэйшынамі мадыянцаў у дарогу, трымаючы ў руках падарункі для вешчуна. І калі прыбылі да Балаама і перадалі яму ўсе словы Балака, ён ім адказаў: «Пераначуйце тут ноч, і я адкажу вам, што кажа мне Господ». Калі засталіся старэйшыны маабцаў у Балаама, прыйшоў Бог і сказаў яму: «Што гэта за людзі ў цябе?» Ён адказаў: «Балак, сын Сефора, цар маабцаў, даслаў да мяне іх, каб сказаць: вось народ, які выйшаў з Егіпта, пакрыў паверхню зямлі. Прыйдзі і пракляні мне яго, каб мог я якім-небудзь чынам з ім ваяваць і выгнаць яго». На тое сказаў Бог Балааму: «Не можаш ты ісці з ім, і нельга табе праклінаць народ, бо ён дабраславёны». І раніцай устаў ён і сказаў князям Балаака: «Вяртайцеся ў сваю зямлю, бо Господ не дазволіў мне ісці з вамі». Усталі тады князі Мааба і прыйшлі да Балака і сказалі яму: «Балаам не пажадаў ісці з намі». Дык Балак паслаў яшчэ больш князёў і болей дастойных, чым раней. Як толькі прыбылі яны да Балаама, сказалі яму: «Так кажа Балак, сын Сефора, не адмаўляйся прыйсці да мяне. Я гатовы табе выказаць вялікую пашану, і што пажадаеш, дам табе. Прыйдзі і пракляні мне народ гэты». Балаам адказаў: «Калі б даваў мне Балак поўны дом свой срэбра і золата, то не змог бы я пераступіць слова Господа, Бога маего, як у малых рэчах, так і ў вялікіх. Прашу, застаньцеся таксама ў гэтую ноч, а я даведаюся, што скажа мне зноў Господ». І прыйшоў Бог да Балаама ноччу і кажа яму: «Калі прыйшлі гэтыя людзі паклікаць цябе, то устань і ідзі з імі, але зробіш толькі тое, што я табе скажу». І устаў Балаам раніцай і, асядлаўшы сваю асліцу, рушыў разам з ім. І ўзгарэўся гнеў Бога, што ён паехаў. І паўстаў анёл Господаў на дарозе супраць Балаама, каб затрымаць яго. Ён жа меў 2 паслугачоў і ехаў на сваей асліцы. І калі асліца заўважыла анёла Господава, што стаяў на дарозе, выцягнуўшы меч у руцэ сваёй, сышла на дарогу і пайшла ў поле. Калі Балаам ударыў яе і захацеў павярнуць яе на дарогу, анёл Господаў стаў на цеснай дарозе паміж 2 мурамі, якімі былі акружаны вінаграднікі. Калі асліца ўбачыла анёла Господава, яна прыціснулася да мура і зашчаміла нагу седака. Ён жа пачаў яе біць ізноў. І анёл Господаў перайшоў у месца цеснае, дзе ані справа, ані злева ніяк не можна было яго абмінуць, і закрыў дарогу. І калі асліца ўбачыла анёла Господава, што стаяў, лягла яна пад ногі седака. Ён, узлаваны, яшчэ мацней біў бакі яе палкаю. Тады адкрыў Господ вусны асліцы, і яна сказала Балааму: «Што я табе зрабіла? Чаму б'еш мяне вось ужо 3 раз?» Балаам адказаў: «Бо ты працівілася мне, каб меў я меч у руцэ,
забіў бы цябе. Асліца сказала: ці ж я не твая асліца, на якой ездзіш ад пачатку да сённяшняга дня? Скажы, ці рабіла я табе калі-небудзь штосьці падобнае? І ён кажа: ніколі. Раптам адкрыў Господ вочы Балаама, і ён угледзеў анёла Господава, што стаяў на дарозе, выцягнуўшы меч у руцэ сваёй. І пакланіўся ён тады анёлу да зямлі. І сказаў яму анёл Господаў: навошта трэці раз біў ты асліцу сваю? Я прыбыў, каб заступіць табе дарогу, бо нядобная твая дарога і мне варожая. І бачачы мяне, асліца 3 разы ухілялася ад мяне, і каб не ухілялася, забіў бы цябе, а яе пакінуў бы жывою. Балаам адказаў: зграшыў я, бо не ведаў, што ты заступіў мне дарогу, а цяпер, калі табе не падабаецца, вярнуся назад. Анёл Господаў сказаў: ідзі з тымі людзьмі, але сцеражыся, каб не гаварыць нічога іншага, акрамя таго, што я табе загадаю. І пашоў Балаам з князямі Балака. Калі пачуў Балаак, што Балаам ідзе, выйшаў яму насустрач у Ар-Маабе, што знаходзіўся на самай мяжы Арнона. І ён сказаў Балааму: ці ж не паслаў я да цябе пасланцоў, каб паклікаць цябе? Чаму не адразу прыбыў ты да мяне? Няўжо я не магу ушанаваць цябе? Балаам яму адказаў: вось я прыбыў да цябе. Ці ж магу што другое гаварыць, апрача таго, што мне ў вусны Бог уклаў? Дык пайшлі Балаак разам з Балаамам і прыбылі ў Карыят-Хусот. І калі Балаак пазабіваў валоў і авечак, паслаў ён іх Балааму і князям, што з ім былі. А з надыходам раніцы Балаак завёў Балаама на вышыні Баала, і ўбачыў ён частку ізраільскага народа.